Ну і цяпер вы бачыце, вот я прыехаў, а там у Варшаве адбылася канферэнцыя па стварэнню, ну, па легалізацыі, так сказаць, юрыдычнай всё Пскоўскай народнай Пскоўскай рэспублікі. Смаленская ўжо мае канстытуцыю. Потым мы маем кантакты з Інгрыяй. Ведаеце, у 19 годзе Інгрыя, дарэчы, была маленькай такой. Да. А цяпер яны маюць на ўвазе всю вот гэтую былую Ленінградскую вобласць. Мы маем кантакты з гэтымі людзьмі. Гэта ідзе хваля. Хваля пакуль на ўзроўні інтэлігенцыі. Гэта асобна, яны амаль усе выгнаныя з Расіі. Вось. І ёсць такі, ну, таксама у Калінінградскай вобласці. Ён, дарэчы, па беларускага паходжання. Таксама яны мараць аб стварэнні Балтыйскай рэспублікі на месцы Калінінградскай вобласці асобнай. Інгрыя, далей Пскоў, Новгород. Всё гэта рэальна мае свае прадстаўніцы, а смаленскія, мы найбольш з імі звязаны, яны стварылі ўжо сваю канстытуцыю. Это беларусы, яны разумеюць, што мы беларусы, але мы павінны на нейкай аснове легалізавацца, лакалізавацца як адно. І аснову яны бяруць такое крывіцкае. Вот крывіцкія, значыцца, смаленскія крывічы. Разумеючы, што мы беларусы, мова наша беларуская, бо я кажу, якая ваша будзе дзяржаўная мова, ну якая ёсць, беларуская, іншай няма. Вот.